Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня молимся подчас этой святой мши за членов живого ружанца святой Тересы Дитятка Иисус и слуги Божьего Отца Фабияна. Молимся за их семьи, дякуем Пану Богу Всемогутному, что есть люди, которые молятся в нашей парафии, и молитовные группы, это поважане вельми важно, бо на гэтым вельми часто вось на этих молитовных группах тримається вера католицкого костела, что мы бачим з истории. Так само я сегодня молюся за працівників лясної господарки з нагоди їхнього професійного свята. Хай Боженька благословляє, завсёды стережей їх у лесе, каб праця їхня приносила великий плен не тільки їхнім сім'ям, так само нашій державі, усім нам. Божої ласки, Божої опеки на кожного з їх. Но я молюся, тому що так само і була велика допомога для нашої парафії. Видите, вот это, все вот эта вагонка, которая у нас в костеле была подарена нам лясной господаркой для нашего костела. Шмат, так само это великий уклад. Нехай Бог благословляет. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу. И вам, браты и сестры, что прошили грехи, думкою, словом, души, Хорошо, я забыл. Буде покрапіння води зараз, вилетіло мені з голови. Нехай жалиться над нами, Бог усемогутно, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, кабы освятил эту воду, якою мы будем окроплены на успомин нашего хросту. Нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменті хросту. Усемогутний вечний Боже, Ти пожадав праз воду, яка з'являється криницею життя і служить для очищення. Были очищены так само наши души, отримали дар життя вечного. Просим Тебя, освяти эту воду, якою мы хочем быть умацованы в Твой день, Пане. Обнови у нас животворчую криницу Твоей ласки и оборони нас от усілякого зла, якое погрожає душі и телу. Каб мы могли с чистым сердцем наблизиться до Тебе и отримать Твое избавление. Праз Христа, Пана нашего. Амен. Грайте. Я крыница милосердия,
Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў праз гэтую эўхарыстычную ахвяру, учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне яго валадарства. Амен. Хвала. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойже всемогутный, Пане Сыне, Отце народный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які бяреш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, які бяреш на себе грехи і світу, прийми моління нашає, як ти сядеш праворучиця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш пан, тільки ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся. Боже, Створитель и Владар усього сусвету, глянь на нас и допоможи нам служить Тебе усім сердцем, каб мы могли познать Твою милосердность. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Исаии. «Пан Бог открыл ухо мое, и я не заперечил, не отступил назад. Плечи свои я подставил тым, кто б'є, и щоки свои тым, кто выдирая бороду мою. Обличчя своего я не отвернул от знявах и оплявания. Пан Бог допомагає мне, тому я не соромеюся. Тому зробив я твар свой, як твердий камінь, і ведаю, що не зазнаю сорому. Близко той, хто мене оправдує. Хто ж захоче спрачатися со мною? Станем разом, хто мой обмінувався, нехай подійде до мене. Вось Пан Бог допомагає мне. Хто ж той, хто осудить мене? Гэта Слово Божие. Буду ходить перед Паном на земле живых. Буду ходить перед Паном на земле живых. Люблю я Пана, бо Он почув голос моих молитвах, бо Он схилил вухо свое до мяне у день, коли я кликал. Буду ходить перед Паном на земле живых. Окружили меня путы смерти, покуты пекельные знайшли мяне.
знайшов я няшчасце і ўціск, але я паклікаў імя Пана. Пане, выратуй душу мою. Буду ходить перед Паном на земле живых. Пан ласкавый, справедливый, наш Бог милосердный, аховае Пан простодушных. Я знемагаў, і Ён уратаваў мяне. Буду ходить перед Паном на земле живых. Бо Ён вырваў душу мою ад смерти, очи ад слёз, ноги ад упадку. Буду ходить перед обличчям Пана на землі живих. Буду ходить перед Паном на земле живых. Читання послання святого апостола Якуба. Якая карысць, браты мае, калі нехта кажа, што мае веру, а ўчынкаў не мае? Ці можа вера збавіць яго, калі брат ці сястра знаходзіцца ў галечы, не маючы штодзённай ежы, а нехта з вас скажа ім: ідзіце ў спакоі, грэйцеся і насычайцеся, але не дасць ім неабходнага для цела, то якая з гэтага карысць? Так і вера без учынкаў мёртвая сама па сабе. Але нехта скажа: ты маеш веру, а я маю учынку. То пакажы мне веру твою без учынкаў, а я пакажу табе веру з маімі учынкамі. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нехай я не буду хвалиться нічим, акрамя крижа Пана, праз якого світ укрижований для мяне, а я для світу. аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Марка. У той час Езус со своими вучнями пайшоў у вёску Цезарыі Філіпавай. Па дарозе ён пытаўся вучняў сваіх, кажучы: кім людзі лічаць мяне? Яны адказалі яму: Яном Хрысціцелем, другія Іллёю, іншыя адным з прарокаў. А ён спытаўся ў іх: а вы кім лічыце мяне? Пётр сказаў яму адказ: ты Христос. І загадаў ім, каб нікому не казалі пра яго. І пачаў вучыць іх, што сын чалавечы павінен шмат выцерпець і быць адкінутым старэйшымі, першасвятарамі і кніжнікамі, і быць забітым, і на трэці дзень уваскрэснуць. І казаў пра гэта адкрыта. А Пётр, адвёўшы яго ў бок, пачаў дакараць яго. А ён, павярнуўшыся і паглядзеўшы на сваіх вучняў, дакарыў Пятра, сказаўшы: адыдзі ад мяне, сатана, бо ты не пра Божае думаеш, а пра чалавечае. І, паклікаўшы натоўп разам з вучнямі сваімі, сказаў ім: калі хто хоча ісці за мною, нехай адрачэцца ад сябе, возьме крыж свой і ідзе за мною. Бо той, хто хоча жыццё сваё ўратаваць, загубіць яго. А хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне і Евангелля, той уратуе яго. Гэта слова Пана.
Дорогие браты и сестры, мимоволі таксама нам задаецца такое пытанне, хто для нас Езус Христус. Адказ гучыць вельмі добра ў пасланні святого апостола Якуба пра веру і пра ўчынкі. Мы гаворым, што верым у Езуса Христа, Сына Божага, адзінароднага, верым. То есть верым, мы аддаём Яму хвалу Божую. Божае такое праслаўленне, увельбение Бога, мы прославляем, увельбяем Бога, и только Богу належит такая хвала увельбения. Дорогие браты и сестры, это мы повинны зразуметь вельми добро. Иисусу Христу, як Сыну Божьему, увельбение, хвала належит Духу Святому, Богу Отцу, трем особам Божским, так само все, что связано с Иисусом Христом, найсвятейшему сердцу Иисуса, наидорожейшей крови Иисуса, и так само найсвятейшему сакраменту. Хвала Божская, знаете, это такая великая таямница для нас, для верующих людей. Такая великая таямница, что мы, может, часами до конца зразуметь не можем этой таямницы. До этой таямницы мы заўсёды з пакорай падыходзім, бо наш розум і наше чалавечае разумаванне можа так зламацца ў пэўную хвіліну, як так можа. Часамі здараюцца вялікія цуды, вялікія знакі найсвяцейшага сакраменту, дзе Христос сапраўды дэманструе, а чалавек не можа прайсці праз вось гэтую, нават праз матэрыю не можа прайсці, не можа зразумець, што гэта сапраўды так, што тут сапраўднае цела і сапраўдная кроў Пана наша Езуса Христа. Мы ідзем да Бога, я вам гаварыў, мы да Бога праз Езуса Христа, праз Яго навуку. Я дарога, праўда і жыццём, кажа Христос. Хто не ўваходзіць праз мяне, ўваходзіць праз іншую браму, гэты чалавек ідзе, ні туды папаў. Поэтому я еще раз повторяю, святый апостол Якуб говорит, поступки это ісці. Як мы верим у Бога, так мы поводим себе. Як мы верим у Иисусу Христу, всему Ему, так мы поводим себе. Бо мы повинны працаваць над своими поводзінамі для себе, для своего збаўлення. Поэтому Христос говорит про крыж. Это як крыж. Это штодзённая праца над собою, это як крыж. Кто не возьме крыж свой на плечи, и не возьме крыж свой и не иди за мною. Возьмите крыж свой и идите за мною. Одрачитесь от себя, коли кто хочет идти за мною. Мы собрались идти за Иисусом Христом, конечно, тяжковато идти, але кожный из нас собрался, и я, и вы собрались. И Христос говорит, ну, берите крыж той штодзённости, які есть на вас, просто только тое, что вы пошли за мною. И поэтому можа гэта давесці нават загубіць жыццё сваё дзеля мяне і Евангелія, той уратуе яго. Нават аж до такога можа дайсці часамі вера у Езуса Христа. Вось тое паводзіны нашыя у імя Езуса Христа. Паглядзіце, сколькі хрысціянаў пакутуе ў свеце. Паглядзіце, дарагія браты і сёстры, як тыя часамі я задумаўся, як вось тыя ісламісты выводзяць хрысціянаў і ім гавораць, адрачыся ад веры, будзеш жыць, нікуды там, будзеш жыць, а потом выводзяць, людзі не падракаліся на бераг мора і рэжуць ім горла за Езуса Христа. Знаеце, гэта вельмі цяжка зразумець. І свет ніколі не зразумее, калі мы хрысціяне нават часамі разумеем гэта з такім, для нас гэта неяк цяжка, як так можа стаць чалавекам. А паглядзіце, у цяжкіх сітуацыях людзі не адракаліся Езуса Христа, не адракаліся. Я успомніў, як мне апавядалі, я тоже, можа, апавядаў калісьці такую сцэну бальшавікі у Петербургу яшчэ на пачатку рэвалюцыі. Ну, хацелі, каб там аднаго бацюшку, каб адрокся ад веры, паставілі сына яго да стенкі, говорить, ну вот, если ты не отречешься, застрелим тебе. Апошнее слово, этот человек подошел до сына и говорит, поблагословил, отпустил грехи, говорит, за веру в это все. И не отрекся. То есть настолько моцная может быть вера Авраама,
Это вера Абрахама, понимаете. Это вельми даволі такая складаная вера, якая несе не толькі мученіцтва, але гераічнасць мученіцтва асаблівая. Это вялікае значэнне мае для чалавека, для таго, каб Езус Христус, каб вера ў яго, бачым, Христос гаворыць пра свае пакуты, і апосталы не могуць гэта прыняць. Апосталам гэта вельмі цяжка. Пётр нават пашоў, гаворыць: ты што, звар'яваў ці што там? Якія там пакуты? Мы ж тут толькі жыць началі, толькі нам добра было. Говорит: не, Пётр, ты абазваў яго сатаною нават, говорит, не туда пайшоў. Неправильно думаешь пра гэты свет, пра чалавечае, а не думаеш пра Божае. Божае гэта нешта высокае, Божае гэта вечнае. І вось дзеля гэтага даже чалавек ідзе на гераічнасць, в сваім жыцці. Дарагія браты і сёстры, я хацеў бы вам сёння запрэзентаваць яшчэ таксама адну вельмі прыгожую малітву, бо мы так слухаем Божае Слова, вучымся, як паводзіць сябе добра згодна з праўдамі Божымі, але, дарагія браты і сёстры, вучым адносіцца да другога чалавека. Знаете, мы уже и так, напэўна, скоро будем идеальные, у нас семьи будут идеальные, понимаете, вот, муж с жонкой свариться перестанут, что они потом робить будут, ну, не знаю, этот самый, ну, и перестанут свариться. Главное, как не матюкались, знаете, коли сваритесь. Я завжди, хочешь посвариться, возьми свянцоной воды в рот и ходи. Это самое сварится. Только не выплюнь, понимаешь, это самое. Вот. Может, свянцоная вода да поможет. Мужи, глядите, как жонка начинает свариться, несите свянцоную воду сразу, на, возьми в рот и ходи. Может, все будет добро. Але, слушайте, это троху жарко, хотя да помогая. Глядите, есть у журнале «Аве Мария» на сегодняшний выпуск вот такая молитва, якая называется «Святая гадзіна». Это вельми пригожая молитва. Дорогие браты и сестры, я про яе чуў, скажу шчыра, я сам не практыкаваў, але буду практыкаваць зараз сам. Вот. Яе трэба практыкаваць, гэтую святую гадзіну, альбо раз у тыдзень, раз у месяц, альбо раз у год, як каму выходзіць. А калі практыкуецца? Яна з чацвярга на пятніцу. Пан Езус у чацвер, як вы ведаеце, быў у садзе аліўным і маліўся. З ім пашлі апосталы памаліцца. Але паснулі, бедалашкі, ну, можа, не выспаліся, ці што, там, ці яшчэ што-небудзь, паснулі. Калі Езус падышоў да апосталаў, гаворыць: ну, што ж ты спіш? Ну, што ж ты спіш? Ну, адну гадзіну не мог са мною быць на малітве нават. І вось гэтая адна гадзіна, так званая малітва. Яна ідзе, гэта гадзіна ад 11 до 12 часоў, кожны чацвер, альбо ў першы чацвер, альбо ў вялікі чацвер. То есть тут вельмі падрабязна апісана вот, пра гэта ў гэтым артыкуле у выпуску «Аве Мария», пра гэтую малітву «Святая гадзіна». Гэтая малітва нават у 1933 годзе апостальская пенітэнцыярыя ўдзяліла адпуст. То есть папеж даў адпуст асобам, якія практыкуюць набажэнства святой гадзіны. Отпуск можна атрымаць за гадзіну малітвы, вось менавіта ў гэты час. Святая гадзіна – гэта чуванне, якое праводзіцца дзеля уміласціўлення найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. Нават сам Пан Езус у аб'яўленнях святой Маргарыце Марія Лякок у 17 стагоддзі сказаў, што вось у Францыі сказаў, што гэта удзяляю асаблівых ласк гэтым людзям, якія будуць маліцца са мной у гэту святую гадзіну. Нават былі арганізованыя братствы святой гадзіны. Вот як кружанцовая у нас кола, братства святой гадзіны. Видите, Францыя, якая была пабожная калісьці. Вот. Калісьці была такая, вот, там много святых было, знаете, і ўсё, але што зрабілася. Видите, гэты свет так яе прамыў мазгі людзям і зараз прамывае, што вогуле і пра Бога, каб не ўспаміналі, што вогуле нічога святога. Але вось прызывае, бо Бог – гэта жыццё, а гэты свет усё робіць, каб выкарыстаць чалавека. І на што гаворыць? Людзей многа, трэба пазбавіцца ад людзей.
Это беда, знаете, человечества. И у этой святой гадзіне самое галоўнае, дорогие браты и сестры, это перед началом молитвы треба прочитать урывок з Евангелия, где описывается про молитву Пана Иисуса у саде Оливным. Сколько ласк атрымоўвае чалавек, вельмі много. Ну, не буду пералічваць гэта ўсё, але вы пачытайце, калі ласка, пра гэту святую гадзіну. Калі не хваціць журналаў, я яшчэ прывязу чуць што, але купляйце, можете адксіраваць гэты артыкул сабе, можете таксама і на сайце знайсці вот это пра святую гадзіну. І вельмі цікавая малітва, вельмі я так, калі хто зможа, гэта ўсё атрымае і для сябе, і для сям'і шматлікія ласкі. Много святых, много людзей, якія практыкавалі, нават святы айцец Ян Павел II практыкаваў малітвы святой гадзіны. Вот гэта хацеў бы падзяліцца з вами вось гэтаю магчымасцю такую маліцца у гэтую малітву, якая ёсць у касцёле каталіцкім, якая практыкуецца праз шматлікіх людзей, і тыя людзі многія сталі святымі нават. Калі ласка, паглядзіце, пачытайце, і нехай Пан Бог благословляе. Тут яшчэ таксама есть дадаткова малітвы, так званай святой гадзіны, на апошняй старонцы можна выразаць, і там там ёсць малітва, але вельмі важная малітва ў цішыне, знаеце, у цішыні. Молитва в тишине, там, и нават перед імшой святой вельми корыстно, каб минут 10 хотя была бы тишина, каб люди могли подрыхтоваться до святой імши, бо уваходить можем у такую великую таемницу муки, з мертвых повстания и у неба вступления Пана нашего Иисуса Христа. Амен. Вызнаем нашу веру в одиного Бога, Отца Праз Иисуса Христа, який воскрес і застаўся з намі ў Евхарыстыі, што дае вечнае жыццё, узнесем до Бога нашыя молитвы. Молімся за святы касцёл, каб ён распаўсюджваўся па ўсёй зямлі і верна выконваў сваю місію. Цябе просім. Молімся за біскупаў усяго свету, каб яны з адвагаю выступалі ў абарону чалавечай годнасці і кожнага зачатага жыцця. Цябе просім. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб прынятыя імі
постановы забяспечвалі лепшую будучыню для народа. Тебе просім. Молімся за семінарыстаў нашай архідыяцэзіі, каб яны былі адкрытыя на святло Духа Святога і ўзрасталі ў ласцы свайго паклікання. Тебе просім. Молімся за людзей, якіх лічаць невылечна хворымі, каб яны цалкам даверыліся Божай міласэрнасці і для сваіх родных і блізкіх былі прыкладам вытрымкі і мужнасці. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы не забывалі кожны дзень дзякаваць Богу за атрыманыя ад Яго дары. Цябе просім. Молімся за членаў жывога ружанца, святой Тэрэзы, дзіцятка Езу, слугі Божага айца Фабіяна. Молімся за іх сем'і, прашу Божага благаслаўлення для іх і дзякуем за іхнюю малітву. Цябе просім. Малюся таксама за працаўнікоў лясной гаспадаркі з нагоды прафесійнага свята. Прашу Божага благаслаўлення для іх і патрэбных ласк. Цябе просім. Святло Духа Святога для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Няхай Пан Бог дасць ім духа, каб яны знайшлі выхад з гэтай сітуацыі, захацелі знайсці выхад з сітуацыі. Вось духа ахвоты выйсці з сітуацыі вайны. Цябе просім. Няхай Бог усемагутны благаславіць усіх нашых ахвярадаўцаў і ўсе справы, якія мы вядзем у нашай парафіі. Прашу Божага благаслаўлення, ласкі. Цябе просім. Всемагутны Божа, які навучаеш нас пра сваё слова і падмацоўваеш хлебам жыцця, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб у сваіх паводзінах мы заўсёды кіраваліся Тваёй воляй і атрымалі радасць вечнага жыцця праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сідайце, калі ласка. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутным. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, выслухай наши просьбы и прими дары, які мы Тебе складаем. Каб тое, што кожны з нас ахвяраваў Табе на хвалу, служыла ўсім на збаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серці. Подякуем Пану Богу нашому. Он на
і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага, Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба, таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос, і спаслаў на апостолаў Духа Святого праз Христа, пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Христе, Сыну Бога жывого, змілуйся надо мною. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Христе, Сыну Бога жывого, змілуйся надо мною. Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ўшэсці, чакаючага другога прыцця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлем. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами, Твоими славными мучениками, святыми арханелами, Михаилом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном. И усими святыми про заступництво, яких мы спадзяемся на Твою нястомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поеднания принясе всему свету супокой и избавление, будь ласкавым умацовать у веры, любови костел Твой, які пілігримує на землі со слугой Твоим папам нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбу в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих,
наших померлых братов и сестер и ущих, кто власти дышал з этого свету, милостиво прими владарство Твое, где и мы сподяемся быть к образом зими заўсёды радоваться Твоей хвале праз Христа, Пана нашего, праз якого дурваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы до усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш, на веки вечные. Ам, супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокой, супокой с тобою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа не Твоє
Помолимся. Просим Тебе, милосердный Боже, нехай моц небесного дару наполнить нашу душу и тело, каб нами завсёды кіравала Твоя ласка, а не наша схильность до слова. Праз Христа, Пана нашего. Святый Арханёля Михалия, бережи нас узмаганням, будь нам обороною, супроть спокусов и пастах злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, мocею Божией, всі упекла сатану и інших злых духов, які нас будуть душою свою по свете. Сідайте, калі ласка. 16 вересня, понеділок, успамін святого Корнелія Папы і Кіпріяна біскупа мученікаў. 18 вересня, середа, успамін святого Станислава Костки законника. Да. Ну да. Это теперь что, то я пополетал. 20 вересня, пятница, успамін святого Андрея Кимтеонга, презбітера, і Паула Чонхасана і поплечников, мучеников. 21 вересня, субота, свята святого Матвея, апостола и евангелиста. Святая имша у Столбцах, понеділок и середа 19, а второк, четверг, пятница 9, суббота 9 и 19. У неділю имша як звичайно. Кожны месяц 12 числа у 18 гадзін будем праводзіць набажэнства ў гонар слугі Божага айца Фабіяна Малішоўскага. Падчас яго будуць прачытаныя просьбы, падзякі, якія складаюцца ў скарбонку побач з рэліквіярыем. Молімся ружанец, літанню да слугі Божага айца Фабіяна. Дзякую, хто ўдзельнічаў у першым набажэнстве праз заступніцтва айца Фабіяна. Поэтому 12 числа кожнага месяца будзе. Чаму 12 числа? Таму што ў гэты дзень айцец Фабіян 12 студзеня январа памёр 1644 года. І мы хочам паліцца праз яго заступніцтва, там як далей будзе, справы ідуць, і стараемся так падпіхаць троху справы беатыфікацыі, гэта немного ад нас, але малітва гэта залежыць ад нас. Абавязкам бацькоў з'яўляецца рэлігійнае выхаванне дзяцей, бо яны падпісваліся пад гэта падчас святого хросту, прысягалі Богу, што выхаваюць дзеці рэлігійна. Записываем усіх дзетак і моладзь школьнага ўзросту на заняткі па рэлігіі. Тыя, хто сёлета ішоў да першай камуніі, таксама павінны вучыцца рэлігіі. Заняткі ў гэтым годзе будуць праводзіцца па суботах. Першыя урокі адбудуцца 21 верасня. Расклад ёсць у супольцы Вайбера і на дошцы аб'яў. Калі ласка, пацікаўцеся, прыводзьце дзяцей, пожалуйста. У нас есть новый часопис «Аве Мария» и «Нашая вера», «Диалог». Купляйте, калі ласка, это для нас, для нашей побожности, для нашей религийности. Працягваюцца раскопки, дакладней навуковыя археалагічныя даследаванні ў рамках праектавання і будаўніцтва капліцы за аднаўленнем асобых фрагментаў гістарычнага касцёла святого Казіміра. Працы вядуцца пад кіраўніцтвам дзяржаўнай навуковай установы Інстытут гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Ёсць археолог, які там кіруе гэтымі працамі. Я дзякую тым, хто прыходзіў працаваць на гэтым тыдні. Мы ачысцілі цалкам падвалы, там адкрыліся там, дзе быў святы Фабіян наш, той пакойчык, где стаяла труна, очистили гэты подвал, вельмі прыгожы пол, там не знішчаны ў подвалах пол, но накрылі весь этот объект. Зараз робім проект, каб яго законсерваваць, это значыць плиту зверху, і далей будзем рабіць проект капліцы, якая будзе пабудована. Гэта так яшчэ доўгі стан. Ну, але мы зрабілі вельмі многа. Дзякую усім, хто
хто прыходзіў, калі хто жадае прыйсці, будзе археолог. Мы можам працаваць толькі археолог, альбо калі археолог гаворыць, я так адлучуся дзе-небудзь, пайду, але вы можете працаваць. Поэтому у панядзелак, хто хоча там чуть-чуть прыйсці дапамагчы, я буду вельмі ўдзячным, там заўсёды ёсць праца і асаблівым чынам сабіраць цэглу, бо з гэтай цэглы мы таксама, яна добрая, мы можам будаваць нават капліцу з гэтай цэглы. Поэтому чым больш насабіраем, тым менш купляць прыйдзецца. А цэглы даволі много. Так, ёсць на аб'екце, і будзем старацца сабраць максімальна гэтай цэглы. У каго, можа, ёсць дзе-то паддоны ляжаць, вось, калі ласка, можна прынесці паддоны, каб на іх складаць цэглу. Яшчэ такая просьба. Можа, хто ў нас у парафіі ёсць каменшчык, то есть, который ложыць кірпічы. 1 кубометр трэба палажыць, толькі вельмі немного, але гэта за ахвяру, не за грошы, за ахвяру. Поэтому я быў бы вельмі удзячны вось этому чалавеку за гэта. Дзякуй вам за ахвяраванні, якія вы складаеце. Там троху есть яшчэ нам аддаваць, але мы ўжо много аддалі. Алтар нас уже полностью, мы разлічыліся за гэты алтар, вельмі дорага абышоўся, але прыгожы, знаеце, гэта рама пазалота і ўсё вельмі прыгожа выйшла. Цяпер у планах у нас такія, мы таксама плануем яшчэ ў гэтым годзе, калі Бог дазволіць, зрабіць усе ганкі крыльца навокал у касцёле, то есть палажыць гэты самы. Я там прасіў ахвярадаўцы, каб дапамог, бо гэта вельмі дорага, гэта каля 12 000 $ выходзіць, это ўсе ганкі зрабіць. Сказаў, што дапаможа. А таксама наша такая будзе задача, вось гэты, як яго называюць, вітраж. Дарагі, уже сколькі зроблена, скажу, вось гэта рама каштавала 8400 рублёў, рама толькі. Потом мы заплатили чуть больше $2000 за шкло. Каб вы ведалі, якая кошты гэта ўсяго. І яшчэ гаворыць, $5700 за працу трэба будзе. Дорого, конечно. Ничего, зато будет красиво. Это самое. Поэтому буду удячный за допомогу. Нехай Боженька благословляє, а так больше таких прац. А гэтыя мне обещали, что допомогут ганки, поэтому так потихонечку будем збирать, потихонечку вы складаете ахвяраванні. Дякую вам, нехай Бог благословляє. Примите Божие благословление. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокое Христа. Покажи край наш.
праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы слова Тваё і удзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амén.